Самое сложное в домашнем аресте – это абсолютно полная изоляция. То есть 24 часа в сутки, 7 дней в неделю на протяжении полугода я практически был все время один. С психологической точки зрения это достаточно сложно. Это былі калгасы. Людзей, якія накіроўваліся на хімію, там выкарыстоўвалі ў прымусовай працы у тых месцах, куды людзі не жадаюць ісці па сваёй волі. Судовая сістэма зараз працуе як такі гулагаўскі кадравы цэнтр, які замяшчае недахоп працоўнай сілы з дапамогай прымусовай працы, у тым ліку і палітвязняў. З 19 вечара до 6 раніцы я ўвесь час павінна была знаходзіцца ў доме, не выходзіць увогуле з дома. І ўвесь гэты час я павінна была рэагаваць на візіты супрацоўнікаў. Калі было патрабаванне праехаць на медыцынскае пасведчанне на стан алкаголю, таксама я павінна была гэта ўсё рабіць. Гэта «Архіпеляг Белах», новы падкаст «Радыё Свабода» пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соус. У 7 частках мы пройдзем праз все кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрымання, суткі, следства, хатні арышт, хіміі, этапы, калоніі, турмы і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя, былыя сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Гэтая частка прысвечаная такім формам зняволення, як хатні арышт і так званая хімія. Хатняя і з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Гэта 4 і 5 кругі пекла. Архіпеляг Белах. 4 круг пекла. Хатні арышт. Ты знаходзішся дома, вакол цябе твой ложак, твои рэчы і так далей, але усе магчымасці у каго, у міліцыі, улад, ёсць, каб зрабіць гэта невыносным. Табе забаронена камунікацыя з усім светам, з усімі, амаль з усімі, акрамя твайго следчага, акрамя твайго адваката, ну і калі табе спатрэбяцца дактары і твае блізкія, сваякі, з якімі ты жывеш. Прописано, что ты не маешь магчымасці камунікаваць там ні пісьмова, ні жэстамі, там, ні праз інтэрнэт, ніяк. Зразумела, што ты не працуеш. Цябе могуць ахраняць 24/7, няма ніякіх правілаў, гэта вырашае міліцыя, як цябе старажыць і хто гэта будзе рабіць. Праваабаронца і дырэктар офісу правоў людзей з інваліднасцю Сергей Драздоўскі правёў пад хатнім арыштам каля паўгода. Затрымалі яго ў лютым 2021 году з абвінавачваннем у махлярстве. Махлярствам палічылі тое, што офіс на грошы прадстаўніцтва ААН у Беларусі аказваў праўную дапамогу ўдзельнікам паслявыбарных пратэстаў. Хатні арышт Сергей адбываў у сваім пакоі ў інтэрнаце. За мной сачыў участковы, ён мяне правяраў рэгулярна. У маім інтэрнаце вісіць камера увесь час. І там не вайсці ў інтэрнат, мне не выйсці на каридор без таго, каб папасці на камеру, не было ніякай магчымасці. Звычайная сітуацыя не разлічана на тое, што чалавек жыве ў інтэрнату, як я. То бок было напісана, што мне забаронена выходзіць за дзверы майго пакою, але ж у мяне кухня адна з усім інтэрнатам, так? То бок мне для прыгатавання ежы трэба хадзіць на кухню. Другое, што я сказаў, што я так-то пражываю адзін прапісана, але мне патрэбны кожны дзень дапамога старонніх, і гэта моя сям'я. Ну, следчы сказаў, што не праблема, хай прыходзяць, але ж маеце на ўвазе, што вы не маеце магчымасці сильна з імі камунікаваць, ну, але ж ніхто не сачыў за гэтым, тут ужо самакантроль такі. Павінен быць у пакоі тэлефон, звычайны сеткавы, і я павінен адказваць на ўсе, на любыя званкі ад следчага, ну і калі мне спатрэбіцца, мог званіць адвакату. Калі гэта парушаеш, то цябе звычайна адпраўляюць у больш жорсткія абставіны. Меру стрымання ў выглядзе хатняга арышту ўвялі ў Беларусі ў 2001 годзе. Знаходжанне пад хатнім арыштам не адразу сталі залічваць у агульны тэрмін пакарання. У 2003 годзе на прапанову Канстытуцыйнага суду Беларусі заканадаўства змянілі. 2 дні хатняга арышту адпавядаюць 1 дню арышту, накіравання ў дысцыплінарную вайсковую частку і пазбаўлення волі, альбо 3 дням папраўчых работ ці абмежавання ў вайсковай службе, ці 24 гадзінам грамадскіх работ.
Хатні арышт, паводле адвакатаў, прызначаюць значна радзей за іншыя меры стрымання. Прадстаўнік аб'яднання былых сілавікоў Белпол Владзімір Жыгар называе хатні арышт дастаткова нераспаўсюджанай мерай у Беларусі. Такое применяют на самом деле очень редко и по отношению в основном к людям, которые по разного рода причинам не могут находиться в той же самой химии, либо не могут находиться в исправительных учреждениях. Основное это то, что эти люди не совершили какого-то тяжкого преступления. Как по мне, это поблажка. Но все равно человек находится под постоянным контролем. То есть постоянные проверки, он должен находиться в определенное время дома. В свое время людям, которые находились под таким превентивным, или под таким, либо под другим превентивным надзором, это были у каждого сотрудника, это были списки. Каждая служба в месяц должна была проверить тех поднадзорных. Неважно, ты едешь откуда-то, с какого-то вызова, 2 часа ночи, ты знаешь, что надо проверить людей, ты просто заезжаешь по адресу, и тебе должны открыть, ты должен поговорить с человеком. Если ты не знаешь его лично, ты должен посмотреть его документы. Это все равно мера такого давления на человека, потому что любой твой неверный шаг может закончиться для тебя изменением этой меры. Ты будешь уже находиться в исправительном учреждении. Юрыст перадвыбарнага штабу Віктара Бабарыкі, адвакат Марыі Калеснікавай Ілля Салей прабыў пад хатнім арыштам амаль паўгода. Яго затрымалі 9 верасня 2020 году і абвінавацілі ў закліках да дзеянняў, накіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы. Спачатку Салея змясцілі ў СІЗА нумар 1 Менску, а ў кастрычніку пасля вядомай сустрэчы Александра Лукашэнкі з палітвязнямі ў СІЗА КДБ, на якой Салей таксама быў, перавялі пад хатні арышт. В моем случае ограничения были максимально возможные, и тот следователь, который ознакомливал меня с постановлением об изменении меры пресечения, вообще сказал, что за всю его многолетнюю работу он таких жестких ограничений в домашнем аресте никогда не видел. То есть в моем случае домашний арест был круглосуточный, 24 часа в сутки, мне запрещено было покидать квартиру, в которой я проживал. Проживал я в ней один, никто из членов моей семьи со мной не находился и не имел права меня навещать. Мне было запрещено пользоваться и мобильным телефоном, и интернетом, и, собственно, абсолютно любыми средствами связи. Поэтому всю информацию, которую я получал, она приходила ко мне от моих адвокатов, которые навещали меня и в качестве адвокатов, и в качестве людей, которые приносили мне еду, выносили мой мусор и просто были, собственно, связью с внешним миром. Я знал наизусть абсолютно всю сетку ОНТ, потому что государственное телевидение мне было разрешено смотреть. Для этого мне специально купили антенну, которую я подключил к телевизору и положил на балкон. Несмотря на то, что пропаганда есть пропаганда, но это все-таки какой-никакой источник информации. То есть я мог понимать, что происходит в стране на самом деле, а уже их оценку оставлял за скобками и сам анализировал происходящие события. Читал книги, готовил, занимался спортом, смотрел в окно. Это, пожалуй, одно из основных развлечений, потому что мои окна выходили на пешеходный бульвар в маяке Минска, где особенно осенью 2020 года еще достаточно много происходило событий. И дворовые марши, и дворовые концерты, и мемориал Романа Бондаренкова был на нашей улице сделан после того, как он был убит. Пад хатні арышт у 2011 годзе трапілі кандыдат у прэзідэнту Владзімір Някляеў і жонка кандыдата на прэзідэнта Андрэя Саннікава, журналістка Ірына Халіп. Разам з імі ў кватыру ўвесь час знаходзіліся супрацоўнікі КДБ. Пад хатнім арыштам працяглы час знаходзіўся былы рэдактар «Нехта» Роман Пратасевіч, якога асудзілі на 8 гадоў зняволення і якога нядаўна памілаваў Лукашенка. Як адзначалі пасля памілавання рэпартэры без межаў, у чаканні суду Роман Пратасевіч шмат месяцаў знаходзіўся пад хатнім арыштам у невядомым месцы і нявысветленых умовах. Каля 7 месяцаў пад хатнім арыштам правяла выкладчыца культуролог Юлія Чарняўская, удава Юрыя Зісера, заснавальніка парталу «Тутбай».
У траўні 2021 году Юлію Чарняўскую затрымалі разам з супрацоўнікамі парталу Тутбай за нібы ухіленне ад сплаты падаткаў. Палізняволеная Чарняўская пад хатнім арыштам не мела права кантактаваць ні з кім, акрамя адваката. Ёй было забаронена пісаць лісты, карыстацца тэлефонам, інтэрнэтам, выходзіць з дому, прымаць гасцей, атрымліваць падарункі. Як захаваць псіхічнае здароўе ва ўмовах ізаляцыі? Былы палітвязень Сергей Драздоўскі дзеліцца сваім досведам. На другі дзень я сеў і прапісаў сабе план. Першае, трэба на 100% выкарыстоўваць прагулку, якую табе даюць, гэта гадзіну ў дзень. У меня было написано, што я магу адыходзіць не больш, чым на 200 метраў ад свайго пакоя. Окей, я ўзяў мапку, паглядзеў вуліцы вакол, дзе што там, і нарысаваў сабе маршрут. І кожны дзень я выкатваў, мусіць, за гадзіну пад 2 кіламетры, я так прыкладна лічыў. Другое, што гэта распарадак дня. Уставаў па распісанню. Трэцяе, што у мяне былі мае кніжкі і спадручнікі па правах чалавека. Я сядзеў і рыхтаваўся да таго, што можа быць са мной. Чацвёртае, калі мне праз пару месяцаў стала понятно, што мусіць я з дамашняга аресту пасля суда паеду уже у больш дрэнныя умовы, я запытаўся і получыў дазвол пайсці да лекараў. Я пайшоў да лекараў зрабіць асмотр, мне далі нейкія там рэкамендацыі, потым пайшоў да зубнога. Так вот раз у нядзелю я выходзіў да врачоў. Табе трэба есці і піць кожны дзень увесь гэты срок, а ты не працуеш. А если у тебя няма грошай, ну і як? Невядома. Я так і адказу не знайшоў. Ну і моя інваліднасць, ведаеце, што той, хто пісаў гэтыя законы, правілы і пратаколы, ну, вядома, ён не разлічваў на тое, што чалавек з моцнай інваліднасцю будзе пад дамашнім арыштам. Мой такі опыт з імі не пройдзе даром, і, на жаль, я думаю, што калі наступнага чалавека з інваліднасцю пасадзіць пад арышт, то яны гэта зробяць больш жорстка і больш, ну, як бы гэта вымовіць, тэхналагічна, чым са мной. Нобелевская лаўрэатка Святлана Алексеевич называе хатні арышт выдасканаленым способом катаванняў. Хатний арест – это способ унижения, только несколько другой, более изощренный такой. Потому что вот то, что Халип рассказывала, да, Ира, как это тяжело, ну, сидеть дома без телевизора, без ничего, и когда еще люди в твоем доме, тогда еще были такие времена. И даже вообще сидеть, не выходить полгода в доме, не выходить на улицу. Это все унижение, это все издевательство. То есть это говорит о том, что эта сталинская машина, она очень изощренная, она приспосабливается ко времени, она тоже меняется, у нее тоже меняются способы, достаточно, оказывается, способна к новым временам. Там много фантазий, там тоже много вымысла, и там, видно, работают тоже не глупые люди. Мы так думаем, что это, это там какие-то страшные садисты только работают, и все. Нет, там работают другие люди, только у них какие-то и умные люди, но у них своя иерархия ценностей. Может быть, у них и другие убеждения, деньги, много вещей, которые могут соблазнить человека, и не каждый может устоять. На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы вясны зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычна зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. Гэта архіпелях Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соус. Мы раскажам, як пабудаваны архіпелях Белах знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасці вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпелях Белах з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя.
Архіпелях Белах, пяты круг пекла. Так званая хімія, хатняя і з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Абмежаванне свабоды з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу ў народзе называюць хіміяй. Гэты тэрмін з'явіўся за савецкім часам, калі асуджаных адпраўлялі на будоўлі розных прадпрыемстваў, у тым ліку звязаных з хімічнай прамысловасцю. Асуджаныя на хімію жывуць у памяшканнях, падобных да інтэрнатаў, плацяць за пражыванне. Яны абавязаныя працаваць. Часта асуджаных накіроўваюць на нізкакваліфікаваную працу, напрыклад, у калгасы. У Беларусі 29 папраўчых установаў адкрытага тыпу. Былы палізняволены Віктор Пархімчык адбываў пакаранне на хімію ў папраўчай установе адкрытага тыпу ў вёсцы Сушкі Камянецкага раёну. Паводле яго палітычных на хіміі выкарыстоўвалі як рабоў. Да зняволення Віктор працаваў у IT-сферы, меў заробак больш за $2000. На хіміі падчас працы на ферме жывёлаводам атрымліваў каля 300 рублёў. Працоўная змена магла пачынацца ў 4:30 раніцы і скончыцца ў 22:30. Працуюць за невялікія грошы і тым самым падымаюць сельскую гаспадарку, і дзякуючы вось гэтай вось прымусовай працы ў Беларусі можна там пабачыць вынікі, адносна таннае малако там і іншыя. Вядомыя кампаніі выкарыстоўваюць прымусовую працу палітвязняў, у тым ліку тыя, якія потым прадаюць сваю прадукцыю ў Еўропу. Я працую ў IT-сферы. Мне першы мой працоўны дзень накіравалі на такую пасаду жыватнавод 5-го разряда. Сярод моих абавязкаў было прымаць роды ў каровы, піліць ім капыта, неяк прадбачыць, калі карова хоча да быка, і такія іншыя працы, якіх я нічога не разумею, да па правде сказаць, і зараз я нічога там не разумею. Але былі выпадкі, калі палівод атрымоўваў 57 копеек у гадзіну. То есть яго праца была такая, збіраць камні з поля. У першы свой працоўны дзень я атрымаў спагнанне. Я зараз працытую, бо гэта быў приказ председателя колхоза, за кавычки открываются, за нарушение технологий кормления дойных коров. Аляксей, былы палітвязень, вызваліўся ў лістападзе 2022 году. Яго асудзілі па 342 народным артыкуле на 1,5 года хіміі. Адбываў пакаранне ў папраўчай установе адкрытага тыпу нумар 43 ў Магілёве. Хімікі жылі ў былым будынку раённага ўправлення ўнутраных справаў. Работал на стройке около года, наверное. И на последние месяца 4-5, я точно не помню, меня устроили в автосервис. Солидарные люди, скажем так. Находилось это очень рядом с местом, где отбывал наказание, то есть минута ходьбы. Отношение ментов, специфическое у всех. Хоть есть и понимающие люди, которые понимают, что такое система и какая власть, но все равно на работе этого не показывали. Раз в 3 месяца приезжали ребята в скафандрах с черными пиджачками, досматривали телефоны, досматривали комнаты, лазили по всем телеграммам, по всем мессенджерам, по всем соцсетям, заставляли разблокировать телефоны, дать пароли, лазили везде. И были случаи, что находили у людей там лайки, или какие-то старые фотографии, или подозрительную переписку, и забирали их. Один пацанчик уехал на колонию по итогу. Некоторым давали просто ШИЗО как наказание, что есть, где-то там что-то нашли, 10 суток ШИЗО, было пару человек, добавили пару месяцев. Еще одна уголовка, суд. Разам з Аляксеем адбывалі так званую хімію яшчэ каля 30 палізняволеных. Агулам колькасць вязняў у папраўчай установе адкрытага тыпу нумар 43 на працягу 1,5 года вагалася ад 180 до 220 чалавек. Аляксею пашанцавала трапіць у добры пакой, у якім жылі толькі 4 чалавекі. Я жил на нижнем ярусе, двухъярусная кровать, но все равно меня периодически там попугивали. Ты политически, вам запрещено на 1 этаже спать, но все было нормально. У меня такая история, у меня было расставание с девушкой, очень тяжелые последствия, не знаю, пережить все это. Психушка у меня там была. Находясь здесь, в Германии, я продолжаю посещать психотерапевта. Больше боялся неизвестности того, когда я выйду, что будет. Как буду дальше преследовать, какие будут ограничения, смогу ли выехать, потому что планировал уехать еще, находясь на химии. Ты там сидишь,
ты ждешь только освобождения. Все. То есть день за днем просто спокойно сидишь. Ты там никуда не уйдешь, ничего плохого не сделаешь, ведешь себя хорошо, чтобы выйти без последствий. Праваабаронца цэнтру «Вясна» Наталя Сацункевіч гаворыць пра адметнасці хіміі для палітычных пасля 2020 году. Падчас адбыцця так званай хіміі ва ўстанове адкрытага тыпу для вязняў, якія сутыкнуліся з палітычна матываваным пераследам, умовы для іх ствараюцца больш жорсткія. Кантролю нашмат больш, ад іх патрабуюць вельмі фармальнага выконвання ўсіх правілаў. І відавочна, што ўсе правілы выканаць немагчыма. І калі у адміністрацыі ёсць задача ці жаданне дадаткова рэпрэсаваць чалавека, то падставы можна знайсці заўсёды. Паводле заканадаўства, так званая хімія, па сутнасці, лічыцца менш жорсткім пакараннем у параўнанні з калоніяй. Але мы бачым, што чалавек там не з'яўляецца свабодным, вольным, не можа распараджацца сваім жыццём і часам і вырашаць шмат якія пытанні так, як ён ці яна хочуць. І таксама для некаторых людзей хімія яна проста ўтвараецца ў калонію, бо можа адбыцца змена рэжыму. Гэта звычайна вельмі дрэнныя побытавыя ўмовы падчас знаходжання на хіміі. Гэта пакоі на 6, 8, 10 чалавек, у якіх ты жывеш год, 2, 3, няма ніякай асабістай прасторы. Гэта складаныя ўмовы працы. Звычайна гэта проста цяжкая фізічная праца. І, канешне, адсутнасць нармальнай камунікацыі з сям'ёй, з блізкімі, з сябрамі. Для некаторых людзей гэта проста цалкам поўная змена асяроддзя. Гэта вельмі складана псіхалагічна. Плюс гэта заўсёды дадатковы кантроль. Мы ведаем шмат выпадкаў, калі былі рэйды КДБ ці следчых на хіміі, калі ва ўсіх вязняў правяралі тэлефоны, што чалавек чытае, на каго падпісаны, з кім і пра што камунікуе, якія фотаздымкі. Калі ў чалавека знаходзяць матэрыялы, якія прызнаны экстрэмісцкімі, то гэта цягне за сабой адміністрацыйную адказнасць і адміністрацыйны арышт. Гэта ўсё стварае такую дадатковую нервознасць. Вязень на хіміі ніколі не адчувае сябе спакойна і вольна. А зараз пра хатнюю хімію, якая на першы погляд выглядае палёгкай. Пасля рашэння суду палітвязень выходзяць з-за кратаў, але вельмі хутка становіцца зразумела, якія жорсткія тыя абмежаванні. Асуджаны на хатнюю хімію жыве дома, працягвае працаваць на сваім асноўным месцы, але з заробку яго могуць забіраць да 25% кожны месяц. Ён павінен стаць на ўліку спецыяльнай інспекцыі, з праверкай да яго могуць прыйсці ў любы час дадому ці на працу. Асуджанаму на хатнюю хімію нельга ўжываць алкаголь, забаронена выходзіць з дому ў выходныя святы. Нельга хадзіць у госці, наведваць любыя забаўляльныя мерапрыемствы. Былая палізняволеная Рэгіна Лавор жыла ў Іўгі. Яна стварыла і ўзначаліла цэнтр рамёстваў, была дырэктаркай музею нацыянальных культур. Жанчыну асудзілі на 2 гады хатняй хіміі за каментары пра міліцыю. На працягу тыдня ёсць 5 дзён, калі ты можаш выходзіць за межы дома. Гэта з панядзелка па пятніцу, кожны дзень 2 гадзіны, которые прапісаны канкрэтна. Напрыклад, гэта ў мяне было спачатку 14 до 16, пасля мне змянілі гэтыя гадзіны з 10 до 12. То бок кожны дзень я магла з 10 до 12 пакідаць свой дом, выходзіць за яго тэрыторыю, каб вырашыць якіясьці пытанні, звязаныя з наведваннем доктара, банка, падаткавай інспекцыі, у краму, спаткацца са сваімі блізкімі. Вось на гэта было 2 гадзіны. Паколькі мы жылі ў прыватным доме, то мне было таксама дазволена ад 6 раніцы да 19 вечара знаходзіцца на тэрыторыі дома, не пакідаючы тэрыторыю больш чым за метр за агароджу. Абслугоўваць тэрыторыю там за плотам альбо вынесці смецце, гэта ўжо было таксама зрабіць немагчыма. Выгуляць сабаку, гэта было таксама складана, таму што трэба было карыстацца ў дадзеным выпадку тымі 2 гадзінамі, якія ў мяне былі. І для мяне самае складана было тое, што працаўладкавацца не атрымалася за гэты час, і я проста вымушана была зарэгістравацца рамеснікам дзеля таго, каб мець якоеся афіцыйнае працаўладкаванне, но фактычна я не магла працаваць. У мяне было ўсё тыя ж 2 гадзіны за межамі дома, каб і працаваць у тым ліку. Міліцыя часта правярала Рэгіну Лавор, як вынік ёй запісвалі ў справу розныя парушэнні.
Я ўвесь час старалася захоўваць гэты парадак, умовы адбывання пакарання. Ну, пры гэтым, канешне, я вяла актыўную пазіцыю, я пісала розныя звароты, я змагалася за сваё існаванне, за тое, каб працаваць, каб займацца любімай справай, і хутчэй за ўсё гэта таксама паўздзейнічала на тое, што ціск павялічваўся. І вось ад 31 студзеня праверкі пачаліся літаральна кожны дзень па 5-6 разоў на вечар. Ну, гэта былі вельмі такія складаныя умовы, калі ты павінен амаль жыць каля гэтых дзвярэй, каб не прапусціць вось гэтую праверку. У лютым 2022 году Рэгіна Лавор адбыла 10 дзён арышту. У чэрвені 2022 яшчэ 3 дні за тое, што не адчыніла дзверы АМАПу. Пакаранне яна беспаспяхова спрабавала абскардзіць у судзе. Пасля 17 месяцаў хатняй хіміі Рэгіна Лавор вырашыла выехаць з Беларусі. Вязень на хатняй хіміі павінен знайсці працу сам. Калі гэтага не адбылося, ён абавязаны прыйсці ў камітэт працы, занятасці і сацыяльнай абароны. Адмовіцца ад працы, прапанаванай там, ён не можа. Калі асуджаныя парушаюць гэтыя правілы, іх могуць вярнуць за краты. Паводле праваабаронцаў, хатняя хімія становіцца ўсё больш распаўсюджаным відам пакарання. Былы супрацоўнік крымінальнага вышуку Владзімір Жыгар разам з калегамі па аб'яднанні былых сілавікоў «Белпол» аналізавалі, чаму так адбываецца. Паводле Жыгара, тут можа быць некалькі прычынаў. Першае, каб трымаць пад жорсткім кантролем вялікую частку актыўнага грамадства наступныя некалькі гадоў. І другая прычына. Мы как-то приводили у себя в организации эту статистику, смотрели, что да, действительно немножко крен в эту сторону пошел. На наш взгляд, такая мера связана с тем, что действительно очень большое перенаселение политических заключенных в тюрьмах. И, возможно, в некоторых случаях это делается для того, чтобы человек оставался на свободе, но при этом за ним идет постоянный контроль. Возможно, через этого человека могут добраться до каких-то других людей, то есть которые по его уголовному делу найти и привязать не смогли, но все же прекрасно понимают, что где-то тут ты можешь пересечься, кто-то тебе может позвонить, кто-то может прийти к тебе в гости. То есть это как какого-то своего рода приманка. Они же тоже прекрасно понимают, что если человек не представляет для них очень большого интереса, но все равно, скажем так, подпадает под категорию людей, осужденных по протестам, то есть они даже, может быть, могут и давать такую возможность как человеку съехать. То есть ты уезжай, забирай все и все. Пра розныя нюансы хатняй хіміі, а таксама пра тое, як не даць уладам падставаў змяніць пакаранне на больш жорсткае, разважае праваабаронца вясны Наталля Сацункевіч. Хатняя хімія павінна быць яшчэ менш жорсткім відам пакарання, але на практыцы гэта і раней да палітычных ужывалася. Я вось памятаю кейс з Дмітра Паліенкі, якога вельмі актыўна кантравалі падчас адбыцця хатняй хіміі. Хатняя хімія можа і выкарыстоўваецца праваахоўнымі органамі як дадатковы інструмент ціску. На хатняй хіміі да чалавека могуць прыйсці з міліцыі, праверыць у любы момант. Калі нешта не так, то напісаць гэта як парушэнне. Я размаўляла з тымі, хто па прысуду атрымаў хатнюю хімію, і яны кажуць, што гэта вельмі страшна. І, напрыклад, людзі баяцца проста заснуць і не прачнуцца ад груката ў дзверы, і калі яны не адчыняць, то гэта будзе парушэнне і можа быць змена рэжыму. Калі чалавек прыняў для сябе рашэнне адбываць хатнюю хімію, то, канешне, важна паглядзець, якія ёсць правілы, падумаць для сябе, як ты можаш іх выконваць. Чым лепшы і адэкватны такі кантакт будзе з участковым міліцыянтам, які ажыццяўляе нагляд, тым прасцей будзе адбываць хатнюю хімію. Так раіць праваабаронца. На практыцы гэта атрымліваецца не ў кожнага. Так, Віктару Пархімчыку, які адбываў пакаранне на хіміі, змянілі меру пакарання і накіравалі ў шклоўскую калонію. Пра 6-ы круг пекла, найбольш вядомай калонію Беларусі, гомельскую жаночую, наваполацкую, шклоўскую, у 4-й частцы падкасту «Радыё Свабода. Архіпелаг Белаг». З вамі была Ганна Соусь.